Василь Філіпенка. Спогади об его вёсцы Тростянец, что на Лоевщине, Гомельской в области. Баба Мар'я и спорт. Радзіма, лес, нарэшце. Я так доўга сумаваў аб сапраўдным лесе. І вось я ў ім. Шчаслівы. Лес, якім і змяняцца. 30 год, як быў я ў ім. І разумею, што не змяняцца толькі памяць аб ім і прыгодах, якія тут адбываліся часам. Праз столькі год я прыйшоў на край гэтага прыгожага бярозавага лесу, каб душою сагрэцца ад прыгажосці і ўспамінаў для мяне святых. Тут былі нашы футбольныя і валейбольныя палі. Самі зрабілі, самі глядзелі за імі і змагаліся ў свой час за іх, каб не зніклі. І вось чаму. Як толькі ўрывалася вясна, так уся наша моладзь прыходзіла сюды з рыдлёўкамі ды сякерамі. Талакою абнаўлялі пляцоўкі, абнаўлялі ўсе лініі перыметра палёў і штрафных, засыпалі іх белым пясочкам. І абавязкова ставілі новыя футбольныя брамы. Лес вакол, таму і праблем ніякіх. Выбіралі матэрыял роўненькі, у асноўным залешаны, пілавалі, прыносілі, і ўсё з жартамі і смехам. А смяяліся ўсё больш таму, што ведалі, сколькі прастаяць гэтыя брамы. Колькі гадоў назад сталі заўважаць, што брамы часта сталі некуды знікаць. Было такое, што з вясны да халадоў прыходзілася ставіць новыя па некалькі разоў. Але калі лета было не вельмі сухое, то брамы абнаўляліся адзін раз, не больш. І доўга мы не маглі сабе гэта дзіва растлумачыць, пакуль не сустрэлі каля поля таго, хто так удзячна за тое, што бабе старой падмога такая. Цегла баба Мар'я адразу 2 штангі, таму што, як сказала, перакладзена яшчэ ўчора ўвечары дадому адтарабаніла. І адкуль у маленькай і худзенькай бабулькі моцна абралася, мы ніяк не маглі зразумець. А пабачыла нас усіх, хто прыйшоў, каб пабегаць з мячом па тым полю, не захвалявалася ніколечкі. Спынілася каля нас, стамілася баба Мар'я, кінула тыя штангі, хустку зняла, пот выціраць з твару зайшлася і вітацца адначасова. І весела, і незразумела было. Нешта гаварылі, пыталіся за чым ды навошта. Вы ўжо прабачце бабу старую, дзеткі. Толькі вось не магу прайсці міма брам гэтых. Калі ж яны сухія такія, што самі ў печ мою просяцца. Тут табе грыбоў назбіраеш, і вароты гэтыя год ад года насустрэчу табе ідуць нібы. Ну і не вытрымае баба, ды і паваліць, калі дзе якое сухое. А калі дажджы, дык бывае, што і не падужаеш зваліць. Тут ужо як павязе. Але ж дзякуй вам, дзеткі, што крыўды ніякай на мяне не трымаеце. Баба Мар'я, не вытрымаў нехта, вунь жа дроў сухіх валяцца поўна, канём не пазвозіш за дзень. Чаму ж ты іх не збіраеш? Чаму сама брамы футбольныя? А, ведаю, дзетачкі вы мае, ўсё, што вы гэтай бабе скажаце. Толькі пагляжу, што акурат па душы мае і брамы, і дрыўца з іх. Ні галля, ні кары табе, чыстыя, як мае быць, як той казаў. Ды ісці неяк замашней. Цудна і цудоўнае слово бабіна замашней. Мы потым пры любой нагодзе карысталіся ім, жартуючы. Замашней старой з гэтымі вось дрывамі, чым з нейкім там веццем, ды і несечаным. І баба Мар'я смяялася, і ў нас тая крыўда знікала. Нават прапанавалі дапамогу, але атрымалі адказ. Ды сколькі тут несці, нейкія 200 метраў, ужо і сама неяк дапхаюся, сказала баба Мар'я і ўпэўнена рушыла з нашымі штангамі. Пайшлі мы на тое поле, каб брамы паставіць новыя, але праз нейкае імгненне данеслася да нас. Хлопчыкі, вы ўжо і другія самі паваліце, каб я не тамілася так з імі. Што тут скажаш? Прыйшлі, завалілі і тыя другія. Потым вярталіся штангамі перакладзены, каб пакінуць усё каля хаты бабы Мар'і. Няхай карыстуецца. І так з года ў год. Дайшло да таго, што сустракала недзе кагосьці з нас і пытала, ці не пара ёй ісці за брамамі. Або мы ёй казалі, калі завітаць на поле. Шуміць бярозавы лес. Калі кажуць пра гэты вось лес, то абавязкова дабаўляюць
на футбольным полі. Але вже і поля нема. Зарасло беразняком, нібы і не было тут нічога. Хаця, калі прыглядзецца, то можна пабачыць, што сярод гэтых бяроз прыгажунь стаіць з тых часоў яшчэ штанга напалову зламаная ад часу. І сумна глядзець на яе, і пекуча кранальныя лезуць успаміны ў душу маю, і абдымаюць цябе пяшчоты мінулых гадоў, успамінамі нервы твае рамантуюць, калі хочаце. Падыйду, абдыму тую штангу, нібы святое пагладжу. Бабу Мар'ю вось успомню. Добра баба Мар'я. Прыязджаў на радзіму калі, сустракаліся з бабай Мар'яй недзе сярод дарогі. Доўга-доўга заўсёды размаўлялі. Выслухваў усю яе гісторыю жыцця яе дзяцей, бо, як казала, адна вось засталася пакуль і пагаманець не вельмі та з кім цяпер, няма ўжо людзей, лічы. Пасяджу яшчэ крыху, памаўчу, няхай душа адагрэецца пад гоман шумлівага лесу. Падумаць толькі, што гэта месца, дзе кожны з тых юнакоў і дзяўчынак, якія збіраліся тут разам, былі тады шчаслівыя. Шчаслівымі тут былі ўсе, толькі яшчэ не разумелі гэтага. Нават не адчувалі, проста жылі шчаслівымі, не думаючы аб гэтым. Падумалі б зараз, вядома, толькі з той моладзі ўжо столькі на тым свеце, што часам думаеш. А можа, ў гэтых бярозках, якія так прыгожа і неўпрыкмет хуценька выраслі на нашых спартыўных пляцоўках, душы тых, хто даўно на нябёсах, але сумуе і там, аб чым пішацца сёння мне. Мажліва, таму і выраслі вось гэтымі бярозкамі белымі з душамі чыстымі тут. Мажліва, сабраліся тут вось і гамоняць бясконца аб вечным і вельмі патрэбным адзін аднаму. Тым, хто пакінуў зямлю, і тым, хто яшчэ жыве на ёй і сумуе аб тым часе, абараніць намагаецца памяць і душу ёй купае да подыха і промня апошняга. Ды час ужо ісці. Ці сустрэнемся яшчэ калісь, не ведаю, таму схілюся перад гэтым дарагім твайму сэрцу месцам, перад бярозкамі, перахрышчу і перахрышчуся. Бывай, маладосць, бывайце, сябры і сяброўкі, бывай, люба баба Мар'я. Заместа тых дроў я прынясу сваю ўдзячнасць у гэты маленькі аповед аб нас з табою. Няхай твая душа і на тым свеце адчуе цеплыню і дабрыню нашу ад успамінаў гісторыі той забаўнай. Бывай, наша поле футбольнае, гамані час ад часу аб тым, што нейкі Васіль абяцаў напісаць і пра цябе. Выконваю. 20.06.2024